Міні-музей «Беларуская хатка» адкрылі ў адным з дзіцячых садкоў Гродна. Для дашкольнай установы гэта стала самай яскравай падзеяй тыдня роднай мовы, які зараз праходзіць у Беларусі. Ольга Барысевіч наведала садок, дзе з малых гадоў выхаванцаў далучаюць да беларускай мовы і культуры свайго народа. Прыгожая, зімовая. А дзе ж гэта ў нашыя ўсе звяры вырашылі жыць? Рука. Мерапрыемствы на беларускай мове ў гэтым дзіцячым садзе не рэдкасць, аднак на тыдні, прымеркаваным да міжнароднага дня роднай мовы, яны праводзіліся штодзень. Прычым іх удзельнікамі былі не толькі выхаванцы, але і іх бацькі і педагогі. Наши воспитанники разучивали белорусские верши, играли в белорусские народные игры, слушали и инсценировали белорусские народные сказки. Мы считаем, что данные мероприятия, все, которые проходили в эту неделю, повышают интерес к народному всему. Также они углубляют и расширяют интерес к родному языку и к нашей родине. Сапраўдным святам для установы на тыдні роднай мовы стала адкрыццё міні-музея «Беларуская хатка». Ідэя яго стварэння належыць кіраўніцтву сада, а вось рэалізоўвалі яе і педагогі, і сем'і, чые дзеці наведваюць дашкольную установу. Участвовали все в пополнении нашей белорусской хатки. И бабушки, и дедушки, и прабабушки, наши педагоги, родители. Но в течение буквально 9-10 месяцев мы это сделали. Также в сентябре месяце открылась наша беларускамоўная группа. Беларускамоўную групу даверылі педагогу з 13-гадовым стажам Ганне Молаш. Вучыць дашкалят роднай мове і расказваць пра мінулае беларусаў для яе было марай. І яна ажыццявілася. Яны рускамоўная, першая мова засвоена для іх руская. Яны думаюць па-руску. І наша мэта урастання іх у мову. Пакрысе зерняткі цікавасці да мовы пасеяць, каб яны сталі сапраўднымі носьбітамі, а беларуская мова стала для іх роднай на эмацыйным узроўні. Каб яны адчувалі ўсё хараство мовы і хараство нашай зямлі, яе гісторыю, культуру, традыцыі, народную мудрасць менавіта праз беларускую мову. Таму што мова – гэта душа народа. Дапамагаць у працы Ганне Молаш будзе адкрыты міні-музей. «Беларуская хатка» – унікальны куточак, дзе дашкаляты пазнаёмяцца з традыцыямі і побытам продкаў. Яе экспанаты, а іх 7 дзясяткаў, лепш за словы раскажуць, як жылі і працавалі беларусы калісьці. У экспазіцыі прылады працы, мэбля, посуд, абразы, тканыя посцілкі, дываны, ручнікі, муляжы страў. Асаблівую атмасферу мінулага стварае пах зёлак, якія збіралі і сушылі самі педагогі. Галоўны экскурсавод па беларускай хатцы Ганна Молаш. Яе аповедамі заслухаюцца нават дарослыя, а дзеці дык увогуле адчуваюць сябе як у казцы. Хлеб трэба было спачатку вырасціць на полі, потым зжаць, змалоць, атрымаць муку. Для дзіцяці яго маленькая калыска – гэта быў увесь свет. Каб кранаць і калыхаць калыску, трэба добры настрой, чыстае сэрца і вялікая любоў. Баю-бай, розам змой, засыпай. Здесь мне понравилась печка, потому что она горит. Мне понравилась люлька с ребенком. Мне понравилась мука, и говорили, что там как делают хлеб. Адкрыццё міні-музея адзначаюць педагогі, толькі пачатак працы па захаванні беларускай культуры і папулярызацыі роднай мовы. Беларуская хатка будзе папаўняцца новымі экспанатамі. А яшчэ яна стане пляцоўкай для майстар-класаў. Напрыклад, па ручной лепцы з гліны, саломапляценні ці выцінанцы. Праз народныя рамёствы педагогі таксама будуць далучаць выхаванцаў да мінулага беларусаў. Хацелася б, каб тут паступова развівалася як, магчыма, нейкі рэсурсны цэнтр і такі маленькая крыніца беларускасці для дзетак, так, кампаненту дзіця і грамадства, мастацкая літаратура, знаёмства з пэўнымі момантамі, для дарослых, таму што многія і нашыя педагогі цікавяцца, таму што мы для іх ёсць узор, прыклад беларускага маўлення, адносін да беларускай культуры. Каб міні-музей перарос у рэсурсны цэнтр, неабходна працаваць усяму калектыву дзіцячага сада. І педагогі да гэтага гатовы, таму што трэба, каб родную мову і мінулае свайго народа ведалі не толькі дзеці з беларускамоўнай групы, а ўсе маленькія беларусы. Ольга Барысевіч, Андрэй Бялятка, тэлерадыёкампанія Гродна.